Паблізу вёскі Атоліна ў Менскім раёне прагрымеў выбух. Пра гэта паведамлялі карыстальнікі сацыяльных сетак. Пазней ратавальныя службы удакладнілі, што на бульбяным полі недалёка ад сталіцы ўзарваўся газаправод. На месцы выбуху падняўся слуп пылу вышынёю некалькі метраў. Утварылася вялікая варонка. У кампаніі «Газпрам Трансгаз Беларусь», якой належыць труба, патлумачылі, што адбыўся рэзкі выхад газу з трубаправоду, якога яшчэ не ўвялі ў эксплуатацыю. Узгарання не зафіксавалі. Паводле МНС ніхто не пацярпеў, выцек газу зліквідавалі. Забеспячэнне газам найбліжэйшых населеных пунктаў не было парушанае. Цяпер на месцы здарэння адбываецца перавяранне. У авіякатастрофе ў Амурскай вобласці Расіі загінуў беларус. Пра гэта піша «Зеркала». Паводле выдання, на борце Ан-24, што разбіўся, быў 30гадовы Дзяніс Казенка. Верагодна, там быў яшчэ адзін грамадзянін Беларусі, аднак пакуль гэту інфармацыю пацвердзіць не ўдалося. Як высветлілі журналісты, Дзяніс Казенка паходзіць з Пастаўскага раёну Віцебскай вобласці. Апошнім часам працаваў у кампаніі «Інаватэк» як інжынер комплексу вырошчвання лясных саджанцаў. Перад трагедыяй мужчына звольніўся, аднак у Хабараўску ён быў у камандзіроўцы паводле дамовы падраду. У яго засталася 9месячная дачка. Афіцыйна гібель беларусаў у авіякатастрофе пакуль не пацверджаная. Нагадаем, самалёт авіякампаніі «Ангара» упаў у Тайзе паблізу гораду Тында учора раніцаю. На борце былі 48 асобаў, у тым ліку 6 дзяцей. Усе яны загінулі. Камітэт дзяржаўнай бяспекі актывізаваў вербаванне беларусаў за мяжою. Пра гэта папярэджвае літоўская выведка. На мэце сілавікоў дыяспары ў Літве, Грузіі і Польшы. Кантакт спрабуюць наладзіць праз сацыяльныя сеткі і прапануюць перадаваць інфармацыю пра дзейнасць дэмакратычных інстытуцыяў і нават настрой сярод іх сябраў. Узамен прапануюць грашовую ўзнагароду, а таксама магчымасць атрымаць новы пашпарт або бяспечна прыехаць у Беларусь. У выпадку адмовы пачынаюць пагражаць родным у Беларусі. Літоўскія спецслужбы нагадваюць пра крымінальную адказнасць за перадачу інфармацыі КДБ. Дапамога на дзяцей да 3 гадоў вырасце з 1 жніўня. Пра гэта паведаміла Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. У сярэднім выплата павялічыцца на 8%, запэўніваюць у ведамстве. Ужо ў наступным месяцы дапамога на першае дзіця складзе 931 рубель. Цяпер яна на 70 рублёў меншая. Да 1065 рублёў вырасце дапамога на другое і наступных дзяцей. Выплата на дзяцей-інвалідаў павялічыцца да амаль 1200 рублёў. Памер дапамогі на дзяцей праглядаюць двойчы на год. Цяперашнія сумы будуць дзеяць да канца студзеня наступнага года. А тым часам Беларусь дамаўляецца з Расіяй пра новыя крэдыты. Пра гэта павёў міністр эканомікі Юрый Селівестраў. Паводле яго абмяркоўваецца фінансаванне нафтаперапрацоўкі і агулам бюджэту краіны. Канкрэтных сумаў ён не прывёў. Гэтая заява прагучала на фоне інфармацыі пра запавольванне росту беларускай эканомікі. Свой прагноз развіцця сітуацыі ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» дала эканамістка Аліса Рыжыченко. Будет сокращение объемов российской экономики, и, соответственно, это будет отражаться на белорусской экономике ввиду того, что белорусский экспорт будет сокращаться, доходы предприятий будут сокращаться, и, соответственно, у предприятий не будет возможности, как раньше, наращивать заработные платы, то есть увеличивать заработные платы теми темпами, как это было раньше. Но это сильный фактор ввиду сформированного дефицита на рынке труда. То есть это не будет позволять удерживать кадры будут перетекать с одного предприятия на другое. Еще есть серьезный фактор высокой инфляции, и вот эта инфляция, она просто-напросто будет съедать тот рост зарплат, который есть. На мяжы Камбоджы і папулярнага ў беларускіх турыстаў Таіланду адбыліся баявыя сутыкненні паміж вайскоўцамі дзвюх краінаў. Абодва бакі паведамляюць пра ахвяры сярод вайскоўцаў і цывільнага насельніцтва, ды эвакуююць жыхароў памежных рэгіёнаў. Паводле агенцтва Reuters, баі пачаліся раніцаю 24 ліпеня каля спрэчнай святыні на мяжы краінаў узаемнымі артылерыйскімі абстрэламі. Авіацыя Таіланду нанесла некалькі удараў па аб'ектах у Камбоджы. Ужо больш за стагоддзя Таіланд і Камбоджа спрачаюцца за кантроль над некалькімі кавалкамі агульнай 800-кіламетровай мяжы. Апошні віток напружанасці распачаўся ў траўні, калі ў страляніне загінуў камбоджыйскі вайсковец. 23 ліпеня ўлады Таіланду абвінавацілі Камбоджу ва ўстаноўцы мінаў у спрэчным рэгіёне, пра што загінула адна асоба. У той жа дзень афіцыйны Бангкок аб'явіў пра адкліканне свайго амбасадара ў Пномпені і высылцы камбоджыйскага дыпламата.
Тры беларускія клубы напярэдадні працягнулі выступы ў футбольных еўракубках. Матчы другога кваліфікацыйнага раунду лігі канферэнцыяў УЕФА даліся тром беларускім прадстаўнікам з пераменным поспехам. Гэтак гарадзенскі Нёман саступаў у хадзе матчу са славацкім Кошыца 0-2, але ў другім тайме здолеў перавярнуць гульню і здзейсніў камбэк 3-2. Ужо ў дададзены час Кошыца маглі зраўняць лік, аднак брамнік Нёману Максім Бялоў адбіў пенальці. Жодзінская тарпеда «Белаз» перамагчы не здолела, але і нічыя 1-1 з аўтарытэтным ізраільскім «Макабі» з Хайфы пакідае неблагія шансы на працяг еўракубскавай кампаніі. Адзіны гол у складзе беларускага клубу ў браму ізраільцянаў прыгожым дальнім стрэлам забіў Кірыл Прымудраў. А вось дзейны чэмпіён краіны менская «Дынама» сваіх заўзятараў не парадавала. Параза 0-2 супраць албанскай Гнацыі ставіць пад вялікі сумнеў перспектывы меншукоў у трэцім паводле значнасці еўрапейскім турніры. Матч у адказ беларускія клубы правядуць праз тыдзень у чацвер 31 ліпеня. Прагуляўся па Менску і нават сустрэўся з прэм'ер-міністрам Александром Турчыным. Візіт зорнага амерыканскага спевака Джейсона Дэрула ў Беларусь актыўна абмяркоўваюць у сеціве. Якія матывы маглі прывесці Дэрула ў нашу краіну і на якія бонусы ад візіту рэпера разлічвае дзяржаўная прапаганда, высвятлялі мае калегі са старонкі belsat.eu. Дэрула расказаў Турчыну, што хоча зрабіць Менск сваім новым домам. Турчын у адказ прапанаваў спеваку выступіць у верасні на Менск-арэне. З'яўляецца шанец паказаць, што Беларусь не такая, як вы пра яе кажаце. У нас тут усё добра, і вось такі паважаны аўтарытэтны чалавек пра гэта заяўляе. Сустракаецца з намі. Гэта проста яшчэ адна спроба ў легітымізацыі ўсіх працэсаў. Яшчэ адна спроба піар-кампаніі вакол брэнду афіцыйнай Беларусі. Мяркуе аўтар YouTube-каналу Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. Ён дадае, што прыезд спевака можа быць звязаны з судом у ЗША. 2 гады таму на Дэрула падала ў суд амерыканская спявачка Эмаза Дылан, абвінаваціла ў сексуальных дамаганнях. Дэрула таксама рабіў заяву ў абарону рэпера і ягонага ментара Пі Дыдзі, якога судзілі як падазраванага ў сексуальным гвалце, гандлі людзьмі і рэкеце. Другі варыянт – крыптавалюты. Чарнуха дапускае, што Дэрула мог паглыбіцца ў тэму і пабачыць, што Беларусь адна з шэрых зонаў для крыптавалютчыкаў і добрае месца для маніпуляцыяў. І яшчэ пра адных амерыканскіх гасцёў, толькі віртуальных. Сусветна вядомыя «Сімпсаны» завіталі ў Берасце. Менская мастачка Тацяна Карваш паказала працяг сваёй віруснай анімацыі, зробленай з дапамогаю штучнага інтэлекту. У ёй героі амерыканскага мультсерыялу падарожнічаюць па Беларусі. Гэтым разам жоўтая сямейка апынулася ў самым сэрцы Берасця з яго старажытнымі вуліцамі і сучаснай атмасферай. Відэа ўжо цяпер, а таксама ў інстаграме Белсату. У Беларусі ўпершыню за амаль 100 гадоў заўважылі еўрапейскага ляснога ката. Яго зафіксавала фотапастка ў нацыянальным парку Прыпяцкі. Гэты від драпежнікаў у нашай краіне лічыўся вымерлым. Цяпер працаўнікі парку збяруць поўсць жывёліны і перададуць на экспертызу. Калі адкрыццё пацвердзіцца, гэта будзе першае задакументаванае з'яўленне ляснога ката ў Беларусі з 1927 года. Як выглядае рэдкі звер, у нашай рубрыцы без каментара. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся і заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.